маці, трусь броўка. Высока на ўзгорку, між сосен і хвой, хаціна малая стаіць над ракой. Далёка дарога з той хаты відна, жыве ў ёй старэнькая, маці адна. Праз вокны на шлях паглядае штодзень, а можа, хто едзе, а можа, хто ідзе. А потым пад'едзе ціхом да сцяны, на картках там дочкі яе і сыны, которые с дзіцем, который с сям'ёй, которые ў школе, который герой. І маці ўздыхае, бо помніць яна, калі з іх каторы хадзіць пачынаў. Яшчэ прыгадала і пала сляза, якое хто першае слова сказаў. Былі яны разам у тыя гады, цяпер разышліся, каторы, куды. Якому ж раней напісаць сынку? У Кіеў, у Фрунзе, у Мінск ці Баку. І выхад у сэрца старая знайшла, пісала б адразу, каб толькі магла. Прыйдзе лістаносец і пісьмы падасць, не знае, якое ж раней прачытаць. Ці з Омска ад Галі, ці з Фрунзе Фамы, ці з Бранска ад Валі, ці з Мінска Кузьмы. І выхад у сэрца старая знайшла, чытала б адразу, каб толькі магла. Ды ўсіх прыгадаўшы, дачок і сыноў, прыпомніць нямала яна гарадоў. Успомніцца стэпы, і пушчы, і бор, і горы, і моры, і зорны прастор. Ды ўсе гэты месцамі з ёю жывуць. Бывае, што разам пасылкі прыйдуць. Адкрыўшы старая, хвалюецца шмат, хто выслаў пусціну, а хто вінаград. І стане на сэрцы тады весялей за добрыя весці ад родных дзяцей. Да вокнаў падыдзе, усё з думкай адной, часцей бы іх бачыць у хаце сваёй. Да маці, Мікола Гін. Андрэй жыў у горадзе, жыў ужо даўно, гадаў 10, але па-ранейшаму падаў ёй звычцы гаварыў, едучы з вёскі, што едзе з дому. Ён быццам і радаваўся, бываючы дома. З прыемнасцю хадзіў у лес, на рэчку, сустракаўся з былымі аднакласнікамі і сябрамі, але кожны раз яго штосьці гняло, і сам добра не ведаў, чаму. Ад'язджаючы з дому, адчуваў сябе ніякавата, нібы вінаваты перад маці, але заставалася ззаду вёскай, гэта пачуццё ніякаватасці прытуплялася, а пасля і зусім сціраўся, вычыненыя звыклымі гарадскімі клопатамі. Апошнім часам я нешта асабліва доўга не быў дома, то неяк не пападала, то палохаў перапоўнены прыгарадны аўтобус, у якім не толькі сядзець, але і стаяць было немагчыма. То проста гаварыў сам сабе, што трэба з'ездзіць у наступную суботу, але прыходзіла другая субота, пасля трэцяя, і ўсе гэты знаходзіліся нейкія прычыны, якія не пускалі яго з горада. Андрэй доўга сядзеў у сваім пакоечку, слухаў мітусню на карыдоры і не ведаў, што вырашыць. Тут надумаўся паехаць да хаты. Вечарэла, заставаўся апошні аўтобус, а людзей на станцыі было мнагавата, але ён неяк уціснуўся ў той аўтобус. Убачыўшы ўнізе рэдкі ланцужок агнёў, які адкрыўся з усходка, Андрэй адчуў сабе, што сэрца забілася мацней, душу агарнула пачуццё радасці і незразумелай трывогі. Так было заўсёды, калі ён падыходзіў да роднай вёскі. Маці завіхалася каля стала, раскінула чысты абрус, адрэзала хлебу, збегла ў бакавы пакойчык і прынесла міску тушанага мяса. Сядзела насупраць, падсоўвала яму лепшыя, смачнейшыя ласункі і ўсё расказвала вясковыя навіны. Андрэй слухаў маці і не слухаў. Навіны гэты ён ужо даўно ведаў. Землякі ў горадзе сустракаліся часта. Глядзеў на маці, і нечакана яму прыйшла ў галову думка, што ўпершыню бачыць яе вось так, блізка, і ўпершыню бачыць, якая яна ўжо старэнькая. А памятаў маці маладой, з доўгімі косамі, якія яна закручвала ў вялікі вузел. Памятаў яе асаблівыя карыя вочы, якія заўсёды іскрыліся смяшлівымі вясёлкамі. Памятаў, што ў яе былі дробныя, але густыя і белыя-белыя зубы. А цяпер ён глядзеў на маці і нібы не пазнаваў ніводнага чорнага воласа. Толькі вочы былі яшчэ тыя, маладыя, матчыны вочы, хоць без смяшлівых іскрынак вясёлак, акружанымі дробнымі карункамі маршчынак. У яго неяк адразу прапаў апетыт, сапсаваўся настрой, прыпомнілася раптам даўняя вясковая вечарынка,
Маці мая танцавала з жанчынамі кадрылью. І ён тады падумаў першыню, што маці яго вельмі прыгожая. А цяпер прыгадалася тое, чамусьці стала сумна. Сумна ад таго, што вось так непрыкметна састарэла маці. І такую кадрылю рэдка калі пачуеш цяпер на вясковай вечарынцы, што маладыя музыкі не ведаюць нават яе мелодыі. Маці паслала яму на старенькай канапцы прасцінку і ватную коўдру, дастала з шафы. Усё было халоднае і здавалася крыху вільготнае. Непрывычна, занадта моцна цікалі на сцяне старыя ходнікі. Не спалася, хоць ногі і нылі пасля дарогі. Андрэй ляжаў і думаў пра маці, пра сябе, пра родную вёску.